Читає Луцюк Глеб, вучень 4 класу Державної установи едукації Макранської середньої школи Малорицького району. А хіба ёсць, што забываюць? Пятрусь Броўка. Ляжыць салдат ля пераправы, каля маленькай ракі. Ляжыць салдат, вялікай славай, крывёй здабытай на векі. Шуміць пад ім гушчар зялёны, плывуць аблокаў караблі. Ён паў, пазбавіўшы палону, вось гэты кут сваёй зямлі. І лес ва ўзорах журавільных, і луг з рассянаю травой, і тыя светлыя хаціны, што сталі дружна над вадой. І сад шумлівы над прадвесняй, і піянерскія кастры. Ляжыць салдат і чуе песні, што не сціхаюць да зары. Ляжыць і сніць ён аб народзе, якому шчасце вольна жыць. І рады ён, калі прыходзяць, хоць зрэдку з ім пагаварыць. Калі сцяжыначка малая, не зарастае да яго, а хіба ёсць, што забываюць выратавальніка свайго.